Я Олесь Залевскі, вітаю спадарства ў эфіры Белсату вынікі тыдня. І гэты тыдзень паставіў Беларусь у вельмі дзіўную кропку паміж вялікай здзелкай, вайной і надзеямі на змены. Свет сочыць за выбарамі ў Венгрыі і за сітуацыяй вакол Армузскай пратокі, ад якой залежаць кошты на нафту. І Беларусь, аказваецца, уцягнутая ў гэтыя працэсы. Але пакуль улады размаўляюць пра здзелкі і ўзмацняюць кантроль над краінай, тысячы беларусаў не губляюць надзеі, працягваюць чакаць вызвалення сваіх блізкіх і спрабуюць жыць далей. І менавіта сёння, у Вялікдзень, галоўнае пытанне: ці магчымы для Беларусі новы пачатак? Пакуль Беларусь святкуе Вялікдзень, увага Еўропы прыкавана да Венгрыі. Там сёння выбары, якія могуць вызначыць не толькі, хто будзе кіраваць гэтай краінай, але і наколькі адзінай застанецца Еўропа, дакладней еўразвяз. Літаральна праз 1,5 гадзіны ў Венгрыі зачыняцца выбарчыя ўчасткі, з'явяцца першыя ўступныя вынікі, а ўжо цяпер мой калега Алесь Сіліч перанясе нас на некалькі хвілін у Будапешт, каб падзяліцца апошнімі навінамі з працэсу галасавання. Алесю, якая цяпер там атмасфера, ці адчуваецца, што выбары сапраўды на фінішы, і хто паводле настрою наперадзе, Орбан ці апазіцыя? Добрый вечер. Вельмі добра адчуваецца. Дарэчы, пару слоў пра кропку, дзе знаходжуся. Это вельмі пазнавальная кропка ў Будапешце на фоне венгерскага парламента. І тут угорскага парламента, і тут літаральна праз некалькі хвілінаў пачнецца вялікі мітынг апазіцыі. Што да выбараў, участкі в Угоршчыне яшчэ адкрытыя. Галасаванне працягваецца, таму ніякіх афіцыйных вынікаў пакуль што няма. Таму выдаваць прагнозы пра тое, хто наперадзе, цяпер можна хіба што на падставе перадвыбарных апытанняў. Але і тыя даюць вельмі супярэчлівую карціну. У сярэднім, як паведамляе Reuters, апазіцыйная партыя ТИСа атрымлівае каля 47-48% падтрымкі, у той час як кіроўчая Фідэс Віктора Орбана каля 40-42%. Гэта калі браць агульную карціну з усіх даследаванняў. Аднак, калі глядзець на канкрэтныя пытанні, разбежка значна большая. Асобныя даследаванні даюць апазіцыі ад 50 до 53% супраць 39% у Фідэс. Але ёсць і супрацьлеглая карціна. Шэраг апытанняў, які натуральна ладзяць пра ўрадавыя структуры, паказваюць перавагу Фідэс на некалькі адсоткавых пунктаў. Але ў выніку аналітыкі згодныя ў адным: гэтыя выбары немагчыма надзейна спрагназаваць. Дадаткова на гэта ўплывае высокая доля тых, хто да апошняга не вызначыўся, а таксама вельмі высокі ўзровень адмова ўдзельнічаць у саміх апытаннях. Учора я гэта адчуў на сабе, калі запісваў апытанне тут у Будапешце на вуліцы. Прыкладна 3 з 4 проста адмаўляліся гаварыць на камеру, да ішлі далей. Я спытаў у галоўнага рэдактара Capital Intelligence Group США Пітера Семлера, чаму так? Чаму вугорцы гэтак неахвотна ідуць на кантакт з медыямі і не хочуць адкрыта выказвацца пра палітыку? Яны баяцца. Іх фактычна падпарадкавалі. У любой іншай дэмакратычнай краіне, напрыклад, у Польшчы, палітычнае жыццё значна больш актыўнае. Палітыка ў нечым падобная, але эканамічны рост у Польшчы быў вялізны. У той час, як тут апошнія 16 гадоў назіраецца спад. Калі Угоршчына ўступіла ў еўразвяз, яна адкрылася для інвестараў. Было шмат актыўнасці. Цяпер жа вы не ўбачыце ні Microsoft, ні іншых міжнародных кампаній. Ніхто не хоча асацыявацца з Угоршчынай. І гэта б'е па працоўных месцах, па эканоміцы. У выніку няма росту, няма новых магчымасцяў. Але гэты рэжым застаецца. І гэта вельмі сумны момант.
Яшчэ один важный фактор сама выбарчая сістэма, якая можа істотна паўплываць на канчатковы вынік. Са 199 дэпутатаў парламенту 106 абіраюцца ў аднамандатных акругах, паводле прынцыпу пераможца атрымлівае ўсё. Пры гэтым у правінцыйных акругах для перамогі часта трэба менш галасоў, чым у буйных гарадах, што дае дадатковую перавагу Фідэс. Яшчэ 93 мандаты размяркоўваюцца паводле партыйных спісаў, але з улікам сістэмы бонусных галасоў, калі партыя атрымлівае дадатковыя галасы нават за ўжо выйграныя акругі. Даволі заблытана ўсё тут, згадзіцеся, але што варта адзначыць, нават пры найлепшым выніку апазіцыі з атрыманымі галасамі яна не абавязкова здабудзе большасць у парламенце. Дадае інтрыгі і тое, што частка галасоў, у тым ліку з-за мяжы, будзе падлічвацца пазней, таму канчатковыя вынікі гэтых выбараў могуць з'явіцца нават не заўтра, а толькі праз некалькі дзён. І напрыканцы адзначу, гэтыя выбары важныя не толькі для самой Вугоршчыны, але і для ўсяго еўразвязу, бо Віктор Орбан часам разам са сваім славацкім калегам, часам у адзіночку, апошнія гады рэгулярна блакуе ключавыя рашэнні ЕЗ, і ў першую чаргу тыя, што датычаць дапамогі ўкраіне. Таму за вынікамі галасавання тут у Вугоршчыне з Брусэлю будуць сачыць вельмі і вельмі уважліва. Калегі. Так, дзякуй, Алесю. Сапраўды, сістэма выбарчая заблытана, але развязка блізка. Алесь Сіліч з Будапешта. Ну і гэтымі днямі свет сочыць адразу за двума пунктамі: Вугоршчынай, дзе вырашаецца адзінства еўразвязу, і Армузскай пратокай, вузкім месцам, ад якога залежаць кошты на нафту і стан сусветнай эканомікі. І ў гэтым хаосе лакальных войнаў і глобальных крызісаў нечакана з'яўляецца Беларусь. Ці можа яна стаць для Еўропы такой жа энергетычнай развязкай, як Армузская пратока для свету? І галоўнае, якой цаной для саміх беларусаў? У матэрыяле Юліі Цельпук. Украіна б'е па расійскім нафтавым экспарце. Гэта пажар чарговага нафтавага рэзервуару ў порце Усть-Слуга пасля адной з 6 атак украінскімі беспілотнікамі ў апошнія 2 тыдні. Паводле кіраўніка Цэнтру супрацьдзеяння дэзінфармацыі Андрэя Каваленкі, прынамсі 30% рэзервуараў у Вусть-Лузе былі пашкоджаныя ў выніку апошніх атак на расійскі порт. У першым тыдні красавіка экспарт Расіі нафты праз парты Усть-Слуга і Прыморск упаў на траціну. Беларускі таксама вынікае з інфармацыі супольнасці чыгуначнікаў Беларусі. Адгрузка беларускіх нафтапрадуктаў праз міжнародны пункт Езярышча Завярэжжа у дні атак скарацілася больш, чым удвая. Замест 14 саставаў штодзённа адпраўлялі толькі 6. Усть-Слуга і Санкт-Петербург асноўныя зараз марскія брамы Беларусі для беларускіх нафтапрадуктаў. Гэта не фатальны, канешне, удар, але гэта ўсё такія адна з тых рэчаў, якія адкусваюць яшчэ больш ад прыбыткаў, якія Беларусь атрымоўвае з экспорту нафтапрадуктаў. Нягледзячы на гэта, беларускія НПЗ прынамсі часова атрымліваюць звыш прыбыткі. Сусветныя цэны на нафту ўзляцелі да $96 за барэль пасля закрыцця Іранам Хармузскай пратокі, што прапускала 5-ю частку сусветнага аб'ёму нафты. Гэтак Тэгеран адказаў на абстрэлы з боку ЗША і Ізраілю. Паўстаў дэфіцыт нафты, выраслі цэны. Вашынгтон часова адкрыў рынак для расійскай нафты. Дональд Трамп спрабуе заключыць з Іранам угоду, здольную нават удвая знізіць глобальныя кошты на чорнае золата. Тэгеран адкрывае Хурмузскую пратоку, а ў перспектыве ЗША здымаюць санкцыі з іранскай нафты. Калі узнавяцца тыя аб'ёмы, якія былі да вайны, з цягам часам цана на нафту будзе ніжэй. Можа скласціся і так, што пад канец года мы зноў вернемся да сітуацыі пачатку цяперашняга года, калі будзе цана на нафту вельмі нізкая і прыбыткі адпаведныя і расійскія, і беларускія ад нафты і нафтапрадуктаў будуць на тым нізкім узроўні. У такім выпадку для Беларусі стануць адчувальнымі рэгулярныя перабоі з продажам нафтапрадуктаў праз расійскія парты. Цяпер на атакаваную Усть-Слугу прыпадае 39% аб'ёму гэтага экспарту. Петербургскі нафтавы тэрмінал перагружаны, праз Чорнае мора Лукашенка перавальваць не рызыкуе, а праз Мурманск далёка і дорага. Пасавала б вяртанне ў парты Літвы і Латвіі. Шантажаванне гэтых краінаў працягваецца. Праз мяжу ляцяць метэазонды з кантрабандай, ідзе плынь нелегальных мігрантаў. Мінск намякае, што можа спыніць крызіс. Если он, окончил нас атаковать временно, что он? Ситуация как-то по сути лучше стала? Надо с ним тогда начать какой-то диалог из этого. Мы понимаем, что и наши официальные лица, и сам президент Науседа понимает карикатурность этой логики. Никаких переговоров с белорусским режимом, пока этот режим есть,
Даже рискуя разозлить Соединенные Штаты. Пасля зняцця санкцыяў з беларускага калію ЗША заявілі, што яго транзіт мае ісці праз Клайпеду. Манёўр з каліем паўтарае іранскую мадэль – сілай прабіць тавару шлях на рынок, каб знізіць сусветныя кошты. Вашынгтон гатовы ігнараваць санкцыі і ціснуць на саюзнікаў, каб амерыканскія фермеры атрымалі танную сыравіну. Беларускі рэжым плоціць за паслабленне палітвязнямі, сам жа застаецца недатыкальным. Прасоўванне дэмакратыі ва ўсім свеце больш не з'яўляецца прыярытэтам амерыканскай знешняй палітыкі. Гэта Вашынгтон абсалютна адкрыта і публічна заявіў. Вось так цяпер гэта ёсць. Адпаведна, не бачу прычынаў лічыць, што беларускі трэк тут некае прынцыповае выключэнне. Не цікавіць зараз. Знешняя палітыка ў ЗША змяняецца са зменамі прэзідэнтаў. Не факт, што гэта не будзе такім самым праз 2 гады. Лукашенко хоча выціснуць максімум у апошнія 2 гады кіравання Трампа, не пакідаючы дыктатарскага крэсла, вярнуцца на сусветныя рынкі і залічыць асабістую сустрэчу з прэзідэнтам ЗША. Пасля яе Лукашенко можа атрымаць менш таксічную, чым цяпер расійская, нафту з Амерыкі. Піша віртуальна польска, абапіраючыся на крыніцы ў ЗША. З аднаго боку, гэта павялічыць незалежнасць дыктатара ад Расіі. З другога, давядзе да Владзіміра Пуціна, што ЗША здольныя выводзіць пад санкцыі ізгояў і за пэўныя саступкі вяртаць іх у міжнародную сістэму. Калі такі план сапраўды існуе, то пакідае пытанне. Нафта з ЗША была б венесуэльскай і азербайджанскай. Дарагая дастаўка, дарагія гатункі, пад перапрацоўку якіх не навостраныя беларускія МПЗ. Таму яе трэба мешаць. 15 год таму яе змешвалі. З чым? З расійскім Юралс. Лёгкая нафта на выніку ідзе, тое, што ўжо можна перапрацаваць там у мызыры, напрыклад. Гэта каштуе. Я не бачу ніякіх выгадаў і ніякіх момантаў, якія могуць сапраўды паспрыяць таму, што Беларусь адарвецца ад Расіі. Ды і самую Расію Трамп не імкнецца адрэзаць ад нафтавага гандлю. У адсутнасць санкцыяў гандаль сыравінаю свабодны, без нацэнак, якіх вымагае шэры гандаль. Згодна з інфармацыяй Reuters, Трамп, верагодна, падоўжыць дзеянне паўзы ў санкцыях супраць расійскай нафты, каб стрымаць сусветныя кошты. Юлія Цельпук, Белсат. Так, все гэта адбываецца ўсцяж працэсе гэтая падзея, дакладней такі канфлікт вакол Ірана, армузскай пратокі. Цяпер мы фактычна ў сярэдзіне гэтага працэса знаходзімся, але такія-сякія высновы, я думаю, ўжо можам зрабіць. Я спадзяюся на гэта, што такія-сякія высновы нам агучыць Зміцер Крук, старэйшы навуковы супрацоўнік цэнтру Бэрок, который з намі ўжо знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадару Зміцер. Пачнем па-любому ад гэтай гісторыі з нафтавай прапановай Дональда Трампа, нібыта Александру Лукашэнкі, нібыта, таму што гэта пакуль што у нас толькі ёсць крыніцы ў нейкіх польскіх медыяў, на якія яны спасылаюцца. Але на вашу думку, в прынцыпе, тэарэтычна такі план, гэта рэальны план, ці ўсё-такі гучыць як палітычная фантазія для вас? Тэарэтычна я не магу выключыць, што насамрэч штосьці падобнае абмяркоўвалася, і калі вось глядзець на гэтую схему, я б сказаў, што гэта рэплікацыя той спробы пастаўкі венесуэльскай нафты, якая была пры канцы 10-х, пачатку 11-12 гадоў, калі спрабавалі фактычна адрэагаваць на расійскую пазіцыю, калі вось яны перад выбарамі 10-го года яны ціснулі на Лукашэнку, і была з боку Лукашэнкі спроба прадэманстраваць, што вось такая пераарыентацыя нафтавая магчымая. Але чым яна скончылася, вядома, што з эканамічных чыннікаў не ўдалося ніякім чынам забяспечыць яе працаздольнасць. Таму зараз вось галоўны мой тэзіс будзе ў тым, што гэта можа абмяркоўвацца, але гэта перш за ўсё палітычны інструмент, гэта не эканамічны інструмент, толькі ў другую чаргу тут эканамічныя падставы, эканамічныя фактары могуць улічвацца. Галоўным чынам гэта палітычны леверидж, з дапамогай якога бакі спрабуюць знайсці нейкую цікавую для абодвух бакоў пазіцыю. Так, але ж нейкія матывы такой прапановы прынамсі у этого заходняга амерыканскага боку ёсць. Як мне зразумелыя гэтыя матывы, гэта яны думаюць пра перспектыву, пра магчымае заканчэнне вайны ва ўкраіне, калі
расійская нафта будзе заставацца яшчэ пад забаронай, пад банам для еўрапейскага рынку, для украінскага рынку. Ну і тут Беларусь, само сабой, роля нашай краіны ўзрастае, так, ну, становіцца ключавой для этого рэгіёна, каб ганяць не толькі гэтыя угнаенні, так, калійныя з Чорнага да Балтыйскага мора, але і тую ж нафту, тыя ж энерганосьбіты. То бок у гэтай сітуацыі ж па-любому Беларусь становіцца вось такім вузлом, так, магчыма, істотным у нашым рэгіёне. Ці гэта не актуальна? Ну, вы ведаеце, хутчэй бліжэй да другой пазіцыі, не тое, што гэта зусім не актуальна, але ж все ж таки трэба разумець, ну, у агульнай сусветнай сітуацыі мы такая кропля ў моры, і кажучы пра нафтавыя аб'ёмы, і наогул, калі мы будзем глядзець на тую нафту і нафтапрадукты, якія ідуць з Расіі, іх уплыў на глобальны рынок, ён, ну, даволі абмежаваны. І тая патэнцыйная частка вось праз гэтыя умоўныя свопы, зноў жа такі падкрэсліваю, што мы ў вельмі умоўным ладзе размаўляем, тое, што гэта можа паўплываць фактычна на цэнавую кан'юнктуру, ну, я б вельмі сумненна да гэтага паставіўся. Але з пункту гледжання фармавання наратыву і вось з пункту гледжання прапановы нейкіх дадатковых магчымасцяў, вось каб збудаваць тую канструкцыю, якую магчыма амерыканская адміністрацыя для сябе бачыць, вось як вы падкрэсліваеце, як опцыю пасля вайны, і каб вось гэтыя опцыі пакласці на стол, такое я выключаць не магу. Але тое, што вось Беларусь стане нейкім сур'ёзным нафтавым хабам у сусветным маштабе і нават там ва ўсходнееўрапейскім, не, я думаю, сур'ёз аб гэтым казаць не выпадае. Ну, нафтавым так. Ну, я так больш нават і пра лагістыку агулам, так. Там ж адбудова Украіны, умоўна кажучы, будзе ж таксама адбывацца, і это вся лагістыка матэрыялу, магчыма бы праз Беларусь. Ну, мне так прынамсі здаецца, тут вельмі вялікі патэнцыял мог бы быць у нашай краіны. Калі казаць пра вось цяперашнія падзеі вакол беларускага экспарта, так, і па-першае, падзеі ў Іране, ну, а другое, гэта знішчэнне партовай інфраструктуры у Расіі. Мы тут таксама цягам тыдня біліся, лічылі з калькулятарамі, дык якія ж гэта страты, ці наогул гэта страты ёсць для беларускай эканомікі. Ці можна ўжо сказаць, што это дацягвае гэта яшчэ да чорнага лебедзя для беларускай эканомікі, ці не дацягвае вось эта сітуацыя з экспартам праз расійскія парты? Ну, як заўжды, эканамістаў не любяць, што наўпрост не адказваюць, і я тут гэтай тэндэнцыі паддамся. Хутчэй не, але да канца не зразумела. Зноў жа такі тое, што ў вашым сюжэце было прапанаванае, так, на сённяшні дзень значная частка партовых магутнасцяў яны не могуць выконваць сваю функцыю, але наколькі трывалыя гэтыя пашкоджанні і ці будзе вось гэта працягвацца такая сітуацыя, скажам, на працягу ўсяго 26-го года, ці будзе яна пагаршацца, ці наадварот неяк палепшыцца, ну, тут больш знакаў пытання нашмат, чым адказаў. Ну і другое ў дачыненні да Беларусі, што б я яшчэ падкрэсліў, што ў мінулым годзе, нават калі вось не настолькі інтэнсіфікавалася праблема з менавіта партовымі магутнасцямі, як следства атак з боку Украіны, што для Беларусі так вялікая праблема сталася з экспартам нафтапрадуктаў. Мы, паколькі гэта такая тайна за сям'і пячаткамі, дасканальна не ведаем усе механізмы, усе фактары, якія за гэтым стаялі, але па ўскосных адзнаках у Беларусі ў мінулым годзе, ну, прыкладна адсоткаў на 10 экспарт нафтапрадуктаў скараціўся і да гэтага. Таму у параўнанні з мінулым годам, хутчэй за ўсё, яшчэ будзе пэўны негатыўны адбітак, але, ну, наўрад ці ён будзе вось істотна змяняючы правілы. Калі расійская, тут яшчэ адваротны бок трэба паглядзець, калі вось цэны на нафту на падвышаным узроўні захаваюцца працяглы перыяд і большага пашкоджання інфраструктуры не адбудзецца, ну, калі рускія будуць у стане хаця б вось тыя аб'ёмы, якія сёння ёсць, падтрымліваць экспарту, гэта якраз такі з іншага боку можа пэўным пазітыўным чынам паўплываць і на Беларусь, і на магчымасці апрацоўкі нафты. Таму вось у суме, калі ўзважваць все сцэнары і іх імавернасці, якія мы зараз хуценька абмеркавалі, ну, я б сказаў, што вось мы прыкладна ў статус-кво з найбольшай імавернасцю будзем знаходзіцца, але адхіленне і ў той ці іншы бок, яно, на жаль, цалкам верагоднае, пакуль я не бачу вось адназначна ўхілу ці туды, ці туды.
Ну і Літва, натуральна бы неяк дапамагла бы ў гэтай сітуацыі ну, з гэтага статус-кво, ну прынамсі в плюс, так? Ці вось допуск да літоўскіх партоў, это вот як, ну, ці сапраўды гэта нейкая палачка-выручалачка для беларускай эканомікі ў дадзены момант, ці гэта вот все-таки нават калі это адбудзецца там до конца года у выніку гэтых цяжкіх перамоваў мы ведаем, як колькі это цяжка і пакуль што нават паводле многіх экспертаў беспрасветна, але нават калі гэта здарыцца, ці гэта неяк кардынальна штосьці памяняе беларускай эканоміцы? Мяняе. Ну, наколькі кардынальна тут зноў жа такі ў дэталі можна паглыбляцца, але давайте яшчэ на всякі выпадак падкрэслю, мы ў вельмі умоўным ладзе кажам, але калі такое адбудзецца, ну, у дачыненні да калійных угнаенняў, так, гэта быў бы значны такой шок для беларускай галіны па вытворчасці калійных угнаенняў і, адпаведна, цены на фактычныя цены вось на беларускія калійныя угнаенні яны б істотна падвысіліся, адпаведна лагістыка і транспартныя выдаткі яны падтанелі. І зараз гэта ну, было б вельмі дарэчы і для бюджэту і наогул гэта б аказала такой падтрымліваючы эфект для ўсёй эканомікі. Казаць, што гэта кардынальна змяняе макраэканамічны стан, а ну, для гледачоў скажу, што вось на пачатку года мы ўвайшлі ў дынаміку рэцэсійную, не факт, што яна захаваецца на працягу ўсяго года, я нават наадварот схіляюся, што невялічкі плюс будзе, то бок гэта не пераварачвае ўсю карцінку, але трошкі палепшыць пэўны кантрыб'юшн такі зрабіць пазітыўны, ну, гэта так, безумоўна магло. І менавіта таму рэжым за гэта б'ецца, для яе гэта асноўная казырная карта, якую ён можа атрымаць, калі дасягне нейкага прагрэсу ў ўсіх гэтых гульнях. Пачатак года рэцэсія эканамічная, магчымы там вы кажаце так невялічкі плюс 1%, напрыклад, так, але што гэта значыць для ну это вот у цэлым для эканомікі, што гэта значыць для людзей, это вось калі эканоміка не развіваецца зусім, так, а стаіць на месцы ці там нават з лёгкім мінусам, як цяпер, то бок якім чынам беларусы звычайна гэта адчуюць, што першым, так, это будзе падзенне даходаў ці рост коштаў? Самае першае рост коштаў, я думаю, што гэта ўжо адчуваюць, хоць у Беларусі цэны на паліва яны вельмі жорстка рэгулююцца і пакуль рост вельмі сціплы, але тым не менш гэта тое, што ўжо па факту адбылося, а цэны на паліва яны абумоўліваюць шмат якія цэны ў эканоміцы. І адпаведна нават ужо з тых падзеяў, якія адбыліся, вось такі інфляцыйны не магутны, але пэўны інфляцыйны штуршок, ён нават на беларускую эканоміку паўплывае. Ну, яшчэ ў дачыненні да цэнаў, калі сусветныя праблемы з энергетыкай будуць пагаршацца, калі вось гэтая сітуацыя яна захаваецца там, скажем, на паўгады і цэны на нафту перайдуць кудысьці ў дыяпазон звыш 150, гэта падаецца пакуль такі больш экстрэмальны сцэнарый, але я таксама яго не выключаў, што яго яшчэ следствам будзе падвышэнне цэнаў на харчовыя тавары, што таксама даволі значна можа адбіцца на гаманцы беларусаў. Таму інфляцыйныя выклікі, на мой погляд, яны стаяць на першым месцы, а тое, што тычыцца заробкаў, тут пакуль ёсць такі супрацьлеглы фактар, які ну, не новы, ён уже 4-й год на стале знаходзіцца, гэта так званы структурны дэфіцыт працоўных рук, які і штурхае заробкі ў Беларусі значна большымі тэмпамі, яны растуць апошнія некалькі гадоў, чым развіваецца эканоміка. Але нават у тым статус-кво, да якога дайшла беларуская эканоміка, вось 26-й год гэтая тэндэнцыя, гэты разрыў, ён значна паменшыцца. То бок той рост заробкаў, да якога людзі прызвычаіліся за апошнія некалькі гадоў, насалодзіцца ім, я амаль упэўнены, больш не атрымаецца нават у такім базавым сцэнарыі. А вось калі яшчэ дадаткова будуць праблемы, звязаныя з сусветнымі цяжкасцямі, перадавацца на Беларусь, то рост заробкаў можа вельмі істотна застапарыцца, ну і адпаведна той спажывецкі аптымізм, які, нягледзячы на досыць благі стан усёй эканомікі захоўваўся, я амаль упэўнены, у 26-м годзе ён сыдзе амаль на нет. Ох, ну,
Ще мне ёсць пытанне все-таки датычна ці Еўропа тут, бо прыгожае слово акрэслення статус-кво, інакш можна сказаць тупік, так, што эканоміка ў тупіку. Ну але вот Турчын, беларускі прэм'ер, працягвае все-таки спадзявацца, што і Еўропа адкрыецца, і Беларусь нібыта адкрытая для Еўропы. Это пару тыдняў таму была заява, але вот у вас менавіта чакаў з вами размову, каб удакладніць, што ён заявіў, што заходні бізнес далёкі не ў захапленні ад таго, ад тых рашэнняў еўраструктуру, так, таму нам неабходна працягваць актыўна развіваць кантакты, не ўпускаць любыя вокны магчымасці, каб заставацца на еўрапейскіх рынках і нават там умацаваць нашыя пазіцыі. Вы ўсур'ёз успрымаеце вось гэтыя словы Турчына? Ці яны штосьці значаць, так? Ці это сапраўды такі стейтмент, палітычная заява на ўзроўні Беларусі, нацыянальная, ці гэта для галачкі заява, што тым больш нібыта Турчын там і не вырашае, ці ім адкрывацца будзе Беларусь на Еўропу ці не? Ці не запозна, скажем так, такія заявы? Я думаю, больш другая опцыя, якую вы прапанавалі. Павінен же штосьці казаць, па пасадзе паложана, адпаведна, вось такія выказванні ідуць. Але, у пэўнай ступені гэта так, палітычны сігнал такім прыўрадавым дзяржаўным бізнесам, таксама, што не трэба адмаўляцца наогул ад еўрапейскіх рынкаў, і там, дзе гэтыя зараз гандлёвыя стасункі, яны вельмі праз санкцыйную сераду абмежаваныя, але тым не менш яны не тое, што зусім зніклі, там пэўныя сыравінныя тавары, якія не падлягаюць пад абмежаванне санкцыйныя, яны з Беларусі па сёй дзень экспартуюцца, і адпаведна даволі значны шэраг спажывецкіх тавараў ён таксама ідзе з Еўропы. Таму вось у якасці такога месаджу, што хаця б вось гэтую базу трэба захоўваць, так, з вуснаў таго, хто называе сябе прэм'ер-міністрам, гэта пэўны сэнс мае, і вось у гэтым сэнсе палітычны нейкі складнік тут ёсць. Але тое, што гэта можна трактаваць як спроба зусім перавярнуць сітуацыю і спадзявацца, што нейкая адліга, пацяпленне ў стасунках з Еўропай будзе, тут вы маеце рацыю, наўрад ці гэта вырашае Турчын, ён максімум мог такой свой спадзеў і пажаданне такого развіцця падзей у гэтым кірунку выказаць. Дзякуй вялікі вам за размову, што знайшлі для нас час. Дзміцер Крук, старэйшы навуковы супрацоўнік даследчага эканамічнага цэнтру «Бэрок», быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вам, а мы крочым далей. Шмат беларусаў ускладалі надзеі, што дыялог з ЗША дасць шанец нашай краіне не растварыцца, прынамсі, у Расіі. Прынамсі, што будуць вызваленыя з турмаў людзі. І сапраўды па кроплі, але вязні выходзяць. Але паралельна сістэма Лукашэнкі становіцца яшчэ больш жорсткай. Тэрор нікуды не знік, і разам з ім мілітарызацыя і ідэалагізацыя, калі дзяржава ўсё глыбей заходзіць у жыццё чалавека аж да выхавання дзяцей. Пра гэта ўжо праз момант у матэрыяле Аліны Скрабуновай. І галоўнае пытанне, ці не разбурыць такая палітыка Лукашэнка хісткі дыялог з Захадам, якую будучыню увогуле цяпер будуе для краіны ўлада. Абмяркуем адразу пасля сюжэта з палітычным аналітыкам Ігорам Тышкевічам. А пакуль фактура. Первый и второй встали, за меня побежали. Са школы ў казармаў Міністэрства адукацыі пастанавіла пасля сканчэння заняткаў прыцягнуць 10класнікаў да вучэбна-палявых збораў на 10 поўных дзён. Прадугледжана правядзенне вучэбна-палявых збораў ва ўмовах набліжаных да ўмоваў вайсковай часткі ў фармаце кругладзённага знаходжання навучэнцаў. Сёлета вучэбна-палявыя зборы для 10класнікаў падоўжыліся ў 2 разы, з 5 да 10 дзён, а таксама атрымалі больш практычны фармат. Калі хлопцы будуць у вайскова-палявых умовах, дзе іх чакаюць заняткі па тактычнай, фізічнай, страявой і агнявой падрыхтоўцы, абарона ад зброі масавага паражэння, вывучэнне агульнавайсковых статутаў, то дзяўчаты ў гэты час мусяць прайсці медычную практыку на базе больніц і паліклінік, дзе будуць вывучаць вайскова-медычную падрыхтоўку і аказанне першай дапамогі. Гэта ўсё ж такі ідэалагічны накірунак. Гэта пра вайну, гэта пра падрыхтоўка падзеянняў, гэта пра тое, як больш ранейшым узросце ўпісвацца ў гэту жорсткую сістэму вайсковую. І калі гэта будзе такім чынам адбывацца, напэўна, там, не ведаю, што там педагогі будуць рабіць, ці нават іх там, можа, і не будзе, а толькі вайсковыя будуць гэта праводзіць.
ну, то гэта можа выклікаць і адваротны эфект, калі будзе такі ломка, супраціў і не пажадаюць падлеткі ў гэта ўцягвацца. Другі важны момант, які адзначае псіхолог – прымусовы фармат. Без праходжання збораў школьнікаў не перавядуць у 11 клас. Адмовіцца ад удзелу можна толькі на падставе медычных паказанняў. Мэты збораў паводле Мінадукацыі – заахвоціць школьнікаў да вайсковых спецыяльнасцяў і маральна і псіхалагічна падрыхтаваць да службы ў войску. На мой погляд, магчыма, гэта першая мэта, гэта ўсё ж такі мілітарызацыя грамадства. І гэта ўплыў не толькі на саміх дзяцей, а на і дарослых праз дзяцей. Значна прасцей працаваць з дзецьмі і ўціраць ім нешта ў свядомасць, ці падсвядомасць нават, ізалюючы іх ад сям'і, ад бацькоў і ад магчымасці неяк сваё, ад іншых нават крыніц, можа, іх там і смартфонаў не будзе, і нічога такога не будзе. І гэта такі вельмі такая глеба для прапаганды вельмі цудоўная. Карані гэткіх вучэбна-палявых збораў вядуць у савецкае мінулае, калі школьнікаў вывозілі браць удзел у вайскова-спартовай гульні «Зарніца». Паводле нашай суразмоўцы Юліі, «Зарніца» не проста вясёлая беганіна па лесе з драўлянымі аўтаматамі. Гэта мілітарызаваная гульня, якая рыхтуе дзяцей да рэальнай вайны. У лесе немагчыма дзяцей дапільнаваць. Я заблукала. Гэтае пачуццё страху засталося на ўсё жыццё. Запомніўся яшчэ адзін эпізод. Ужо потым, калі старшакласнікі прывязалі мяне да дрэва і кідалі ў мяне шышкамі. А іншага малодшага хлопца, напрыклад, закапалі па шыю у пясок. У гэтых клубах агулам дзецям укладаюць адчуванне небяспекі, нянавісць да ўяўнага ворага, вучаць выжываць. Сёння такой практыкай для дарослых застаюцца абавязковыя вайсковыя зборы. У лютым у межах планавага правядзення баявой гатовасці ўзброеных сілаў быў абвешчаны прызыў вайсковаабавязаных з запасу на вучэбныя зборы на Гарадзеншчыне. Ты всех призвал или кого-то не нашли? Всех. Всех все 100%. Меньше было таких вот желающих где-то ускользнуть, найти какую-то причину. Зборы праходзілі ў неспрыяльных і цяжкіх для цывільнага чалавека зімовых умовах з часта мінусавой тэмпературай. Удзельнікі жылі на адкрытай мясцовасці ў намётах. Нам вядомыя выпадкі цяжкіх захворванняў сярод рэзервістаў. Удзельнікаў збораў абмежавалі ў магчымасці карыстацца мабільнымі тэлефонамі і пакінулі без сувязі з роднымі. З крызіснай сітуацыі для тысячаў сем'яў скарысталіся махляры, якія выманьвалі грошы ў сваякоў пад маркай, напрыклад, адпраўкі сямейніка на СВА. На мой погляд, у гэтым есть такая трошки паска паступовай падрыхтоўкі людзей і грамадства да таго, што дзяржава можа з вами рабіць то, што ёй патрэбна, не гледзячы на тое, ці вы на гэта згодны, не згодны. 1 красавіка Александр Лукашенко падвёў вынікі свайго правярання баявой гатовасці ўзброеных сілаў. Выглядала як жарт. Никакого, Павел, мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. У рэгіёнах улады пачалі масава набываць вайсковую амуніцыю. Столінскі райвыканкам патраціў 640 тысяч рублёў на 400 бронекамізэлек айчыннай вытворчасці. 485 бронекамізэлек хоча набыць глыбоцкі райвыканкам. Вынікае з ягонай заяўкі на сайце дзяржзакупаў. Паводле Белполу, усе без выключэння райцэнтры атрымаюць сродкі абароны ў межах дзяржаўнай праграмы мілітарызацыі. Милитаризируется право, милитаризируются дети, милитаризируется экономика. На территории Беларуси возводятся военные объекты, которые не нужны для государства, которые не готовятся к войне. Паралельна з мілітарызацыяй Лукашенко спрабуе паглыбіць ідэалагізацыю грамадства. Яшчэ летась улады абавязалі прыватныя кампаніі мець у штаце ідэолага. Нібыта за адмову выконваюць гэтае распараджэнне 9 красавіка сілавікі прыйшлі ў офіс адной з самых вядомых архітэктурных студый у Беларусі «Зробім Архітэктс», дзе затрымалі каля паўсотні працаўнікоў. Набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал сцвярджае, прычына ў тым, што заснавальнік бюро Андрэй Макоўскі заявіў пра сітуацыю з ідэолагам у сацсетках. Зараз логіка сістэмы такавая, што трэба, каб ідэолагі рабілі тое ж самае і на асабістых прадпрыемствах, недзяржаўнай формы уласнасці дзеля таго, каб не атрымалася, як яны кажуць, паўтарэнне 2020 года, што, кажучы, на некаторых прадпрыемствах будуць свае ўласныя думкі, якія разыходзяцца з дзяржаўнай палітыкай. Уважаемый президент,
Александр Григорьевич Лукашенко. І нават такія звароты да ўладаў праз тык-ток могуць не застацца без наступстваў для беларусаў. Старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова прапануе ўводзіць адказнасць за, цытата, сказанае ў тык-току, што аказваецца няпраўдай. А таму варта чакаць новых абмежаванняў у сацыяльных сетках. Аліна Скрыбунова, Белсат. Вяртаемся ў студыю Белсат, гэта жывы эфір, абмяркоўваем самыя важныя падзеі тыдня. Сапраўды у вас кросы, шаноўнае гаспадарства, ўсіх, хто далучаецца да нашага эфіра і віншуе ў чаце трансляцыі. Мы ж запрашаем нашага наступнага спікера да эфіра. Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Спадар Ігор, добрага вечара вам. Вечер добрый. Пакуль да нашых справаў беларускай унутранай палітыкі, я б хацеў бы з вами размову пачаць все-таки ад Ірана, ад падзей там, ад Армузскай пратокі, бо вось як вы ацэньваеце першыя вынікі перамоваў, перамовы сарваліся, фактычна так нічым завершыліся, але як вы ацэньваеце перспектыву падзей там, калі можна пад вуглом перспектываў Трампа, Дональда у нашым рэгіёне. Вось, ну, давайте пачнем з перспектываў таго, як ідуць перамовы. На працягу бліжэйшых 4-5 тыдняў, хутчэй яны скончацца. Прычым абодва бакі абвесцяць пра сваю, умоўна кажучы, перамогу ў вайне. Чаму так? Першае, агрэсія Ізраіля і Злучаных Штатаў Амерыкі супраць Ірана, яна была разлічаная на умоўны венесуэльскі сцэнарый з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, там была свая логіка, з боку Ізраіля гэта проста зніжэнне магчымасцяў Ірана для вядзення палітыкі, якая на думку Тэхерана была б эфектыўнай, я маю на ўвазе уплыў на проксі-сіл, уплыў на іншыя дзяржавы. Таму Ізраіль гэта асобны, ЗША асобны. ЗША разлічвалі на венесуэльскі сцэнарый. Яны памыліліся з пункту гледжання разлікаў устойлівасці самой сістэмы. Таму так, ёсць вынікі ў выглядзе разбурэння інфраструктуры, але з пункту гледжання якраз такі грамадскіх настрояў і разбурэння самой сістэмы кіравання вынікі хутчэй адмоўныя. Зацягванне вайны, яно вельмі моцна б'е па ЗША, таму што тут варта таксама, скажем так, мець на ўвазе, што для Вашингтона ключом з'яўляецца не праблема Тэгерана, ключом з'яўляецца праблема канкурэнцыі з Пекіном. І вайна в Іране разглядалася якраз такі у гэтай плоскасці. Адпаведна, зацягванне гэтай вайны гэта слабая пазіцыя ЗША, абмежаваць уплыў Кітаю, будучы на гэты рэгіён, не атрымалася, наадварот, хутчэй Кітай узмацніў свой уплыў, у тым ліку пропускам праз Армузскую пратоку, караблю, якія дэкларавалі, што ідуць па сцягам Кітая, альбо там кітайскі экіпаж, прычым без платы. Гэта было ўжо тыдні 2 таму. Ось, і гэта адна з прычынаў, чаму пасля паўзы перамовах ЗША пачалі самі блакаваць пратоку. Але пры гэтым Злучаныя Штаты Амерыкі яны абмежаваныя ў часе вядзення аперацыі, таму што унутрыпалітычныя фактары трэба сканчваць да чэрвеня месяца, знешнія палітычныя фактары. Было дамоўлена пра візіт Трампа ў Пекін, ну гэта якраз такі той фармат G2, на якім настойваў Трамп, гэта фактычна фармаванне біполярнага свету. Візіт быў адкладзены, таму што пазіцыі ЗША слабыя, ён быў адкладзены папярэдні на травень, калі да траўня не сканчваецца, ну можна яшчэ адкласці да чэрвеня, далей гэта ўжо будзе выглядаць смешна, у тым ліку для рэгіёну, я маю на ўвазе Блізкага ўсходу. Таму да пачатку сярэдзіны чэрвеня бакі дамовяцца ў любым выпадку, яшчэ раз фармат, калі абодва бакі заявяць аб сваёй перамозе. Праход праз Армузскую пратоку хутчэй усё будзе платным, але штось мне падказвае, што збіраць гэту плату будуць пароўну Іран ды Злучаныя Штаты Амерыкі. І ў такім разе, спадар Ігор, там, як вы кажаце, канкурэнцыя не была выйграна з Кітаем у ЗША ў тым рэгіёне. І вы раней казалі, што Дональд Трамп залез у Беларусь, у наш рэгіён. Адным з матываў гэтага было та ж самая канкурэнцыя з Кітаем. Адпаведна. Але з Беларусю ёсць сітуацыя крышку іншая, таму што
На Блізкім Усходзе Злучаныя Штаты Амерыкі паспрабавалі згуляць з пазіцыі сілы, з Беларусію выкарыстаны механізм, які быў выкарыстоўваўся ў часы першай кадэнцыі Трампа. Гэта, умоўна кажучы, механізм добрага дзядзюшкі Сэма, таму што зноў-такі, калі разглядаць у плоскасці канкурэнцыі з Кітаем, то у тых краінах, куды Кітай не паспеў увайсці, Злучаныя Штаты Амерыкі дзейнічаюць вельмі жорстка. Праз забарону, праз ціск на мясцовыя ўлады і так далей. Там, дзе Пекін паспеў разгарнуцца, то ЗША дзейнічаюць хутчэй як добры дзядзюшка Сэм, які не цісне, а прапануе магчымасці. У Беларусі у ролі таго, хто даганяе, выступаюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Таму так, гэта працяг палітыкі, якая была падчас першай кадэнцыі до канца 2020 году, і альбо спроба аднавіць гэтую палітыку, назовем гэта Гаспадар Ігор, вось в такім разе вот эта прапанова. Так. І адпаведна, да, прапанова па развіццю супрацоўніцтва з Лукашэнкам, пашырэнню поля манеўра для яго, пры гэтым паралельна, паколькі даверу няма, глядзець, наколькі афіцыйны Мінск на гэта адрэагуе. Таму тут хутчэй будзе прапанова умоўна плюшаць, чым бізуна. Вось этая плюшка ў выглядзе этой нафтавай прапановы і тое, што Беларусь можа стаць этым лагістычным такім вузлом, хабам у пасляваеннай Еўропе ці ў якой там Еўропе, неважна, але мы так разумеем у пасляваеннай Еўропе, таму што это было бы лагічна, калі Расія ўсцяж будзе, напрыклад, ізалявана ад еўрапейскіх рынкаў, так, Беларусі тут можа быць ключавая роля ў гэтым рэгіёне, так, для злучэння Балтыйскага, Чорнага мора, так, і Украіны, і Балтыйскага мора. На вашу думку, гэта вот реалістычны сцэнар? Ці ўсё-такі это больш такая фантазія? Пэўнай меры. Гэта пэўнай меры, гэта пры умове, калі будуць паспяховымі асобныя трэкі перамоўны. Таму што, глядзіце, ёсць трэк ЗША, але паралельна з гэтым і Літоўская рэспубліка, і Польша, да, ў прынцыпе, і Украіна. Яны разумеюць, што калі проста чакаць, то будзе рэалізаваны трэк Злучаных Штатаў Амерыкі, пасля будзе ціск Вашынгтона на мясцовыя ўрады. І, адпаведна, свае інтарэсы ўплесці вось у гэтую схему не атрымаецца. Таму Польша свой час пайшла на абвастрэнне, закрыўшы мяжу і апелюючы не да ЗША, дарэчы, а да Кітая. Літоўская рэспубліка спрабуе гэта вырашыць на палях, умоўна кажучы, амерыканска-беларускіх перамоваў. Украіна таксама падымае стаўкі. Таму тэарэтычна гэта магчыма, але яшчэ раз, пры ўмове дэманстрацыі афіцыйным Мінскам жадання зменшэння ўплыву Расійскай Федэрацыі, і пры умове станоўчай рэакцыі і пэўнага прагрэса на сепаратных беларуска-літоўскіх, беларуска-польскіх, беларуска-украінскіх перамоўных трэках. Но вы цяпер не назвалі умову, пра якую кажа Джон Кол, у тым ліку, што будуць спыняцца рэпрэсіі ў Беларусі. Это маё наступнае пытанне для вас. Вот цяперашняя ўнутраная палітыка Лукашэнкі, которая яшчэ больш, ад аўтарытарызма там паглыбляемся в таталітарызм, так, штодня ці не прыходзяць адпаведныя навіны з Беларусі, тэрор не спыняецца. Ці такая палітыка ўнутраная Лукашэнкі, яна мае, яна в прынцыпе супастаўная, яна адпаведная вось этому магчымаму дыалогу і ЗША. Яна можа быць трансфармаваная. Ніхто не звяртае ўвагу. Як? Яна можа быць трансфармаваная, гэта не азначае шлях да дэмакратызацыі, гэта азначае менш публічных падражнікаў. Гэта азначае меней арэштаў, больш лёгкі тэрмін для тых, каго судзяць і так далей. Магчыма, масавы выпуск палітзнявольных на наступных этапах. Таму што змены самога рэжыму, яны малаверагодныя, я маю на ўвазе змены характару кіравання. Але пры гэтым у Беларусі, як бы там не было, пры ўсім пры ўсёй вонкавай там стабільнасці альбо дэманстрацыі вонкавай сілы, нават вот тое, што было в падводцы, гэта істэрыя з вучэннямі, гэта тое, што зараз ідэолагі разганяюць, што грамадзін мусіць памерці за радзіму, і все іншае. Гэта, сярод іншага, тут не толькі траўма 20-го года, гэта дэманстрацыя таго, што сам Лукашенко, яго бліжэйшае атачэнне разумее, што шлях, якім ідуць, ён тупіковы. Гэты шлях, ёсць некалькі магчымасцяў вырашэння. Альбо дакарэнная змена сістэмы, што немагчыма, альбо ліквідацыя незалежнасці ходу Расію, што не хацелось бы,
Вось, альбо планаваны ці не планаваны транзіт улады, які, ну, асабіста Лукашэнку вельмі балючы. Але для таго, каб быў той же самы транзіт улады, ну, в прынцыпе, патрэбна стабілізацыя на, умоўна кажучы, заходнім, калі да гэтага адносіць усе накірункі апроч расійскага полі. Гэта азначае паспяховы тыя ж самыя сепаратныя перамоўныя трэкі. Я не кажу, што той же самы транзіт он рыхтуецца на гэты год. Не, на гэты год не нарыхтуецца, але падрыхтоўчая база, падмурак ён закладаецца. То бок гэтыя рэпрэсіі, спадар Ігор, то бок гэтыя рэпрэсіі, выбачайце, перабіваю, гэтыя рэпрэсіі цяпер, паглыбленне гэтых рэпрэсій, это таталітарныя практыкі, которые цяпер уводзяцца, гэта все-таки больш для таго, каб стварыць ту базу для вось этого транзіта ўлады? Таталітарныя практыкі — гэта спроба зацэментаваць альбо напалохаць грамадства на пэўны час, каб на момант нейкіх пераходу, на момант нейкіх зменаў не было нават націку на непрагназаваную актыўнасць, калі коротка. Ну, але пабудаваць таталітарызм вы ж не верыце ў гэта ў Беларусі. Ну, глядзіце, ну, пабудаваць таталітарызм на адносна кароткі час магчыма. Чаму не? Ну, пытанне ў тым, што сама гэтая сістэма, ось вонкава, да, можна загнаць, можна пасадзіць. Яшчэ раз, мяняецца светавая сістэма, мяняецца ўклад эканомікі. Нават тыя ж самыя беларускія чыноўнікі, нават бліжэйшыя атачэнне Лукашэнкі шукаюць, вот яны заўсёды кажуць пра эканоміку, пра рынкі збыту, пра тэхналогіі. Яны самі цудоўна разумеюць, што на гэтым фоне рэжым заціскання гаек — гэта працяг далейшай дэградацыі самой, у тым ліку, сістэмы кіравання, бо кар'еру робяць не разумныя самастойныя, а лаяльныя тупыя, прашу прабачэння за выраз. Вось, ты, у каго адна звільнена, яка нацёрта фуражкай. У такім выпадку пра нейкі пераход дзяржавы на новы ўзровень, ну, гаворкі не ідзе. І, адпаведна, калі глядзець нават гісторыю рэпрэсій, ну, давайте узгадаем, ну, окей, нават адны з самых цёмных часоў вайсковы камунізм. Што адбылося падчас НЭПа? Взяли на ножы тых, хто ствараў НКВД. Ну, апроч Дзяржынскага, той застаўся жывы, так. Пасля сталінскай рэпрэсіі. Што зрабіў Берыя? На ножы тых, хто, скажем так, рабіў першую хвалю, Ежову. Гэта закон логікі ў таталітарызме. Калі ты заціскаеш гайкі, рана ці позна, ты у тым ліку пачынаеш пажыраць частку сваёй сістэмы, дзеля таго, каб пасля нейкім чынам змяніцца. Не кажу, што гэта хутка, але гэта можа быць. Таму станам вот на кароткі час заціснуць гайкі, ўсіх пасадзіць, загнаць, гэта магчыма. Але, яшчэ раз, знешнія варункі, яны дыктуюць іншы алгарытм. Гэта алгарытм, ну, скажем так, зменшэнне колькасці вонкавых падражнікаў. Адпаведна, калі вонкавым падражнікам ёсць рэпрэсіі ўнутры Беларусі, гэта азначае, што іх трэба нейкім чынам трансфармаваць, каб прынамсі гэта не кідалася ў вочы. Не кажу, што там быць, становіцца белымі, пухнастымі, добрымі і так далей. Не, каб гэта не кідалася ў вочы. Спадар Ігор, зразумелы тэзіс. Колькасць арэштаў, значыць, зменшыць колькасць арэштаў. Так, тэзіс зразумелы. Так, недзе будуць змяншаць, але чымсьці ж будуць і кампенсаваць, дэкампенсаваць, так, гэтыя рэпрэсіі. Дзякуй вялікі вам за размову. Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык. Абмяркоўвалі мы працэсы і вакол Ірана, уплыў Дональда Трампа на гэты рэгіён і на наш рэгіён, якім чынам Беларусь будзе дапасоўвацца да новага свету, так, да зменаў у свеце, якія цяпер адбываюцца. Так, ну а мы ідзем далей. Офіс Літва. Але Беларусь. Офіс Святланы Ціханаўскай у Вільні больш не галоўная пляцоўка беларускай палітыкі ў выгнанні. Частка каманды пераехала ў Варшаву, але ў Літве застаўся офіс, які працягвае працу. Хто і як цяпер яго ўтрымлівае, чым жыве гэтае месца без сваёй галоўнай асобы і як выглядае ўнутраная кухня беларускай палітыкі. Рэпартаж Глафіры Жук, і мы вяртаемся ў студыю, каб разам з Ганнай Федаронак з паставаў высветліць, як беларусам на Вялікдзень эфектыўна адраджацца.
Офіс Святланы Ціханаўскай працаваў у Вільні з 2020 года. Сёлета, пасля таго, як Літва панізіла ўзровень аховы лідаркі дэмакратычных сілаў, Ціханаўская пераехала ў Варшаву разам з часткай сваёй каманды. У сталіцы Літвы засталося прадстаўніцтва офісу, дырэктарам якога стаў дарацца Ціханаўскай у пытаннях дыпламатыі Дзяніс Кучынскі. Навошта вы пакінулі ў Вільні офіс? Якая ў яго функцыя? Тут такія 4 асноўных мэты менавіта ў Вільні. Першае – гэта забяспечыць працу той часткі каманды, якая засталася тут. Другая мэта – гэта дыпламатычная праца. Трэцяя мэта – гэта, безумоўна, праца з Літвой, з літоўскім урадам, з літоўскім офісам прэзідэнта, з усімі структурамі. І яна, безумоўна, цесна звязана і з нашай міжнароднай павесткай, таго, каб Літва, як наш галоўны партнёр, галоўны хаўруснік, Беларусь заставалася ў фокусе тут, каб мы маглі шчыльна працаваць з літоўскімі калегамі. І з гэтым, безумоўна, звязана чацвёртая частка – гэта беларусы в Літве. Гэта працоўнае месца Святланы Ціханаўскай. Так. Раскажы, калі ласка, ці сядзіць цяпер хтосьці тут? Ну, это застаецца працоўным месцам Святланы Ціханаўскай. Яна прыязджае ў Вільню, як я казаў, мы працуем паміж Вільню і Варшавай. І так гэта застаецца ейным там ліку працоўным месцы. Калі яе няма, тады тут знаходжуся. Тут заўсёды было шмат і застаецца там розных рэчаў ад беларусаў, некаторыя падарункі. Заўсёды, як бачыце, заставаўся і палітвязні, Сергей Ціханаўскі, сям'я, то бок у яе заўсёды, канешне, працоўнае месца, у яе заўсёды асацыявалася, я думаю, зараз асацыюецца з той справай, якой яна робіць. І гэта справа вызвалення палітзняволеных, вызвалення краіны. Ці маеце вы нейкую абарону, ахову, вось канкрэтна гэтае месца, сам офіс? Так, мы маем дыпламатычны статус. Вельмі ўдзячны Літве за тое, што гэты статус захаваўся у офісе. І, адпаведна, з гэтым захоўваюцца ўсе пратаколы бяспекі, якімі мы карысталіся раней, як любое з прадстаўніцтваў, якое знаходзіцца ў Літве. Якім чынам вырашылі пытанне, скажем, бюджэта, ці давялося яго пашырыць, ці ён застаўся такім жа, якім і быў? Паколькі зараз працуе менш людзей у Вільні, мы скарацілі прастору офіса амаль 2 разы. Ну і з гэтага, адпаведна, пэўныя сродкі захаваліся, якія будуць у тым ліку скарыстаныя у Польшы. І таму тут мы спрабуем ашчаджаць кожны еўра, кожны цэнт для таго, каб працаваць максімальна шчыльна і максімальна эфектыўна, максімальна ашчаджальна. Самае галоўнае месца ў нашым офісе, я думаю, у любым офісе, это месца, дзе робіцца кава. Потому што гэта галоўны наркотык. Калі ламаецца гэтая машына, то ламаецца ўся праца. Таму это важнае месца, але калі, без жарту, зараз робім кавы, тут заўсёды вось тут, я не помню, калі мы это зрабілі, але это было пасля адной са стратэгічных сесіяў, гэта точно напісала Святлана Ціханаўская, каманда «Мой кремень», таму кожны з нашых чальцоў каманды, перад тым, як узяць каву, ён заўсёды успамінае, што яны з'яўляюцца кременем каманды, тое, што зрабіла Святлана Ціханаўская, таму зробім зараз. А якую каву любіць Ціханаўская, з таго, што тут ёсць? Ціханаўская больш гарбату, насамрэч, любіць. Гарбату з малаком. Чорная? Так, чорная пайшла. Раскажы, пакуль я рэжу, як ты адзначыў свой Вялікдзень? Ты каталік, наколькі я ведаю? Як у цябе свята праходзіла? Ёсць вось такая всеношная, сапраўды, калі з суботы на нядзелю. І я быў з сям'ёй у касцёле у гэтую ноч. Адзначыў, як і звычайна, але кажу, у гэтым годзе з-за візітаў, з-за Рыма, Вашынгтона і самалёту, пералёту, чацвер-пятніцу не атрымалася быць дома. Але Вялікдзень – это свята святла, это свята надзеі, это свята Воскресення. І таму так, як воскрес Христос, воскресне Беларусь. Сапраўды воскрэсне, як людзі пасля рэпрэсіяў, турмы і выгнання нанова збіраюць жыццё і ці магчыма наогул адраджэнне, ці ўваскрашэнне пасля ўсяго перажытага, як беларусам унутры краіны цешыцца новаму пачатку, калі вакол старыя канфлікты, абмежаванні ды іншыя выклікі.
Высветлім з Ганнай Федаронак, кіраўніцай шэлтара для рэпрэсаваных беларусаў у Варшаве. Вітаем вас. Вітаю. Дзякуем, што завіталі да нас у студыю гэты святочны дзень. Ну і пачну вось ад гэтага пытання. Мы ведаем, што вы гэта спрабуеце зрабіць сваімі сіламі, забяспечыць. Але ці магчыма беларусам адрадзіцца пасля гэтых перажытых апошніх гадоў пераездаў, траўмаў, рэпрэсіяў? Як это адбываецца? Магчыма, і яны адраджаюцца. Яны у нас, палітвязні, якія жывуць у нас, яны жывуць у нас 2 месяцы, яны адраджаюцца нават за 2 месяцы. Яны выходзяць зусім у іншым стане, чым яны прыязджаюць да нас у шэлтар. Таму што мы іх ахінаем такой вот цеплынёй, заботай, і яны такія расквітнеюць прямо за гэтыя 2 месяцы. Калі яны прыязджаюць адразу такія заціснутыя, не гаваркія, то праз тыдзень, праз 2 ўжо пачынаюць дзяўчаты песні спеваць. Яны ўжо выходзяць ад вас у жыццё, працу, дом, яны ўжо не... Праз 2 месяцы у нас такія правілы, гэта правілы існуюць ужо 4 гады, што на 2 месяцы мы засяляем, таму што мы чакаем новых людзей і нам патрэбна новым даваць дапамогу. На большую колькасць часу мы не можам засяляць. Ну, цяпер уже апошняе вызваленне было там 15 чалавек, большага засталіся ў Беларусі. Ці ёсць яшчэ новыя вязні, ці рэпрэсаваныя, якія пераязджаюць за мяжу? Як это адбываецца? У суботу прыехала да нас сям'я палітвязня з малым дзіцёнкам 4 гады. Вось гэта палітвязень, які выехаў, таксама вывозіў яго байсол службы эвакуацыі. За гэтага за дзень прыехаў хлопец палітвязень, які 3 гады адсядзеў. У нас ніколі не сканчаецца. Бок эвакуацыя ўвесь час это працягваецца? Увесь час. 4 гады я працую, 4 гады у нас едуць людзі. Не спыняецца, не. Як Вялікдзень, ну вось да каго сям'я прыехала, то з сям'ёй быў побач, а як вы Вялікдзень палітвязні былі рэпрэсаваныя адзначалі? Мы адзначалі тую нядзелю, адзначалі Вялікдзень, мы збіраліся на Вісле, гэта суполка наша беларусы ў Варшавы, мы заўсёды ў нядзелю збіраемся на акцыю, а тут мы вырашылі збірацца на Вісле. І нашы жыхары нашага шэлтара таксама былі на Вісле, былі запрашоныя. Мы прыносілі з сабой яйкі, мы крашаныя, мы жарылі шашлыкі, спявалі беларускія песні, танчылі. Гэта было вельмі так цудоўна. Гэтыя людзі, якія толькі недавно прыехалі да нас і наказаць, што мы так даже не думалі, што так цудоўна можна адзначаць святы разам з беларусамі. Вось, гэта было у нас такое свята ў тую нядзелю. Ну, вось вы кажаце, бо ваш месца, так, і ваша дзейнасць, это прыклад таго, як вы даеце новы пачатак для людзей, которые так трапляюць, вось, праходзяць праз гэтыя рэпрэсійныя жорны беларускія. Але вы самі пакінулі праз рэпрэсіі Беларусь, родныя паставы. Варапаева, будзем сказаць трохі. Варапаева гэта 25 кіламетраў ад Пастаў, гэта Пастаўскі раён, я з Варапаева. Вось, і вам самой давялося наноў пачынаць. Як вам гэта ўдалося? Ну і вось як вы Вялікдзень асабіста для сябе цяпер? Ці это, ну... Ведаеце, мы заўсёды адзначалі Вялікдзень, усе святы адзначалі і праваслаўныя, і каталічскія, таму што у мяне сям'я, яна мешаная такая. Я каталічка, муж праваслаўны, дзеці, ўнукі праваслаўныя. І нас заўсёды мы адзначалі дома абодва святы. І тут таксама мы адзначаем абодва святы. Але гэта стала проста традыцыяй, напэўна, такой, таму што як пачалася вайна, я перастала хадзіць да касцёла. І на гэта былі такія асабістыя прычыны, і зараз гэта толькі як традыцыя. Я раней, калі я хадзіла ўсё жыццё на ўсю ночную, я не ведаю, як гэта сказаць, але ж бачучы тое, што творыцца ў свеце, то задаешся такім пытаннем лагічным, дзе Бог і што ён усё бачыць. Як видишь продажных свяшчэннікаў беларускіх, расійскіх, то неяк ради галочки не хочется будет так. Але кажуць, Бог у кожным з нас, так, і у вас, і вы ж вяршыце гэты. Так, таму Бог са мной, ён у мяне не ў царкве, не ў касцёле, ён са мной, ён у маёй сям'і, ён у маім доме, ён у маім шэлтары, дзе ў нас таксама ёсць ікона Маткі Боскай. Ксёндз Барокак прыязджаў, ён бачыў гэта. Там прыязджаў да мяне недавно свяшчэннік наш праваслаўны, але наш свяшчэннік такі, который не здрадзіў свае веры. Вось, і таму Бог, ён жыве у маім доме, і ў маім доме, у шэлтары ў нашым жыве таксама.
Перадусім. Так, таму што ён у нас заўсёды побач. Вы так дасведчаны так у гэтых справах пачынаць наноў і неяк трымацца ў крызісныя часы. Што вы можаце сказаць тым людзям, которые цяпер, магчыма, так як не то, што згубілі Бога, згубілі надзею, ці згубілі тое святло, так? Згубілі надзею на новы пачатак, што можа быць інакш, згубілі надзею. Што вы можаце сказаць гэтым людзям? Як вы можаце іх падтрымаць, так? Гэта і тыя ж самыя сваякі, которые цяпер палітвязні ў Беларусі, і проста людзі, которые думаюць, што гэта будзе бясконца, вось это цямрэчы, которые цяпер... Я спадзяюся, што гэта не будзе бясконца, што некалі ўсё раўно дабро пераможыць гэта зло, і я веру, што Беларусь будзе вольнай, што зменіцца рэжым, я веру, што я прыеду дадому, я гэта веру на 100%, што я вернуся дадому. Што вас трымае пры этой веры? Я не могу объяснить, но я знаю просто, я веру, что так будет, вось. И як мяне муж кажет, что ты ведьмарка, потому что ты заўсёды, як ты кажешь, так усюды и все робится, вось. Нам удалося дом снять новый для шелтера, вось. Я хочу поделиться такой великой радостью. Як я его первый раз побачила, я просто бачила и видела, что гэта ён наш дом, ён будет наш. Гэта были всякие тяжкости, але учора мы уже с господаром подписали домову, и у маі будем переезжать, и я верила, что я гэты дом бачила, я ведала, что он будет мой. Вось. Так само я ведаю, что все будет добро, и что Беларусь будет вольная, и я приеду додому. Я не могу это объяснить, але я ведаю, что так будет. Чамусь хочется вам верыць, гаспадар Алегада. Хочацца. Дзякуй вам вялікі за тое, што прыйшлі ў нашай студыі і падзяліліся гэтай верай, святлом і пазітывай, верай у будучыню нашу. Ну і на гэтым будзем развітвацца, шаноўнае гаспадарства. На жаль, так, час дабягае канца. Дзякуй вялікі вам за вашу увагу, асабліва за лайкі і каментары. Са святам Вялікадня яшчэ раз усіх, хто азначае, няхай гэты новы пачатак прынясе нам шмат святла і радасці. Пакуль.